Шуміць хмызняк, а на ўцёс алень вясёлы выбягае і палахліва лес густой з вяршыні вострай азірае. Глядзіць на светлыя лугі, глядзіць на небасхіл знаёмы і на дняпроўскія яры. Вянчаны чашчаю хваёвай, застылы, стройны ён стаіць і чулым вухам варушыць. Ён завагаўся. Нечаканы гук яго закрануў баязліва. Ён шыю выцягнуў і нечакана з вяршыні кінуўся.